День добрый, шановные. Вы на канале «Культура», с вами программа «Диалоги про культуру» и я, ведущий Миколай Пограновский. Наш гость в студии сегодня Андрей Геннадьевич Камоцко. Ну, я потом без батьки буду сказать, просто Андрей, по-европейски так будет. Так что, конечно. Да, краезнавца, индивидуальный предприниматель, фрилансер, як теперь кажут, историк, экскурсовод, коллекционер и, урэшце, реставратор. Так що повітайте, будь ласка, Андрій, наших слухачів і перейдемо до нашого головного питання. Добрый день, шановныя радыёслухачы, калегі, сябры, аматары беларускай гісторыі, тэхнікі, усіх, каму цікава гэта тэма. І ўвогуле культуры. І ўвогуле культуры, потому что есть культура и техничная, при всем при тым. Сегодня нашу передачу мы присвячаем ровару, белорусскому менавіта ровару. Можно закрануть и шире, там, на заход поехать, туда, там, скажем, до Великобритании, откуда он пошел, до нас пришел, але тем не меньше. Да. Почнем с самого початку. Я пам'ятаю з дитинства, що я мав такий ровер, я б навіть сказав, роверах, такі маленькі, з 3 колесами. Ты такі пам'ятаєш, у дитинстві був у тебе? Абавязкова у нас ва ўсіх быў. Тады не было 4-колавых, але былі 3-колавыя. Я дзіця з 80-х гадоў нараджэння, і у мяне ў той час быў простенькі, звычайны 3-колесны роварак, велосипедик маладзечынскай вытворчасці, завода, который яшчэ поза былога года быў жывы, зараз руіны того завода. На жаль. Наших деток маленьких уже іншае робіць. Да, але хочу сказаць, што моя 12-гадовая дачка ўзрасла на маленечкім ровары той самай маладзечынскай вытворчасці, і гэтыя роварычкі, дарэчы, яны яшчэ даступныя ў кожным гуме, ў кожным цуме. Под маркой зубраня, зубрёнок, яны продаются по, там, якихось 80-90 рублёў, яшчэ даступныя. Выдатна. Калі мы так далёка заглянули на наше дзяцінства, то я дазволю сабе сказаць так. Амаль кожны, я кажу там, амаль кожны хлопчык так ці інш имел дачыненне да велосипеда, да ровара. Вот калі ты перейшоў на такі ровар, які называўся «Арлёнак», это подростковый такі. Ага. У мяне, на жаль, арлёнка не было. На жаль, ці на шчасце, я малодшы з 2 дзяцей у сям'і, і мне даставалася тое, што ад старэйшай, што не даламалі старэйшай, это ад маёй сястры. Спачатку гэты маленькі 3-колавы, потым 4-колавы, таксама наш беларускі Неман, ці ён пінгвінам зваўся ў той час, это гродненскай вытворчасці. А потым ужо быў школьнік. Потым бацькі ўжо не для сястры, а для мяне купілі школьнік. А потым ужо на пачатку 90-х якраз здабылі пензенскай вытворчасці дамскую раму, і я ўжо гойсаў на ёй аж до канца школы. Я ў садочак дзіцячы не хадзіў, і ўсё маё дзяцінства, дошкольнае і школьнае часоў, усе канікулы я праводзіў у вёсцы з бабуляй. А там дзяцей маіх сверстнікаў аднагодак не было. Таму ровар стаў маім лепшым сябрам, который открыл мне межи поза межамі вёскі, і без всякага спросу, без всякага дазвалення бабулінага. Мне потым стало асабліва шкада яе сэрца, яе нервы, але калі я быў малы, гэта ж не адчуваў. Сядзіўся на ровары, каціў куды мог, куды глядзелі вочы. І такім чынам, і любоў да краязнаўства, і сучасная моя занятасць у турызме, гэта ўсё з той любові, которую дазволіў мне мець ровар. Любоў да дарогі, любоў да падарожжаў, любоў да вандровак. А твоя бабуля жила на Віцебщині, як ти казав. Да. Карані мої по батьку, да і по маті з Віцебщини йдуть, і там балати, де ляси, безкрайні полі, і народу немного, скажем так. Это середнее Подвинье, Бешанковицкий край, там, где прошло мое детство. Так само я часто езжу на рибалку, не так шмат людей там же іменується на Віцебщині. Да. А тепер давай так згадаємо. Для тих, хто жив у Західній Білорусі, так би мовити, у Західній Білорусі, так би мовити, це, польська... Да, за польським часом, давайте широко казати, за польським часом. Там, скажем, починаючи з 1939 года, вот это уже белорусская частка земли,
И вот до 1939 года там была вытворчасць, менавіта ў гародні была вытворчасць ровараў. Як яны называліся, хто іх стварыў? Там ты назвала такія три выдатных чалавекі, там бацька з сынам і еще Нохім, Старовольский и Исаак Пивоварский. Это два коллеги, партнеры, которые стали збирать ровары першими, напэўна, ва ўсходніх крэсах, так званых. Это так поляки, центральная основная Польша звала наши белорусские земли у часы ўладання імі з 21 по 39 год. Ну так вось у гародні менавіта з 26 яны арганізавалі зборку, не зборку, а перапродаж і ну там трошечку отверткавую зборку ровараў іншых заходніх марак, нямецкіх, лепшых англійскіх, а потым ужо з 1929 заснавалі свой менавіта свой завод под сваёй маркай НСГ. НСГ, Нохім, Старовольский, Гродно. Я думаю, что это так расшифровывается. Первые были 3 литра НСГ. Хутчэй за ўсё. Можна показать, калі ласка, калі будзе, калі змагу. Вось, а потым уже там і таксама і потым 29, 30, 31, другие гады яны пачалі патэнтаваць маркі ровараў адну за адной. І ведаеце, што за 10 год до Другой сусветнай войны, до сама 39 года, на жаль, нема, запатэнтавалі 12 марак. І зараз у маёй калекцыі знаходзіцца пакуль што 4 з сабраных. 12. Да, з 12. Але мару і пры, скажем так, стараюся сабраць іншыя, знайсці. Ты мэтанакіравана іх шукаеш альбо выпадкова? Нет, я іх шукаю мэтанакіравана і выпадкова, але шчасце калекцыянера гэта па большых такіх мерках гэта выпадак. Шчаслівы выпадак, шчаслівы проста вось некі супадзенне якіхсьці абставін. Гэта адзін другому шапнуў, трэці чацвёртаму перадаў. І такім чынам праз 10-тыя рукі мне прыходзіць вестка, што дзесьці ў якойсьці там забытай сараюшкі і там у якім амбары у кагосьці бачылі. Ну і я тады пачынаю шукаць, дёргаць нітачкі розныя, там сувязі свае, знаёмых у тым рэгіёне, з'ездзіце, паглядзіце, з'ездзіце ў разведку, я спансірую, каб толькі вы знайшлі мне звесткі. А калі ўжо это ўсё пацвердзіцца, тады седлаю свайго 4-колавага коня, машыну і лячу туды. А скажи, ласка, на сённяшні дзень... Гэта тая апантанасць, гэта тое, што не дае спаць. Такі апантанны, закаханы ў ровар беларускі. Колькі выстав ты паказаў сваёй калекцыі ровараў? Шчыра кажучы, одна пастаянная выстава, которая ў пасёлку Мір, дзякуючы маім сябрам, у Міры, у будынку старажытным, пад адным тым жа дахам з кафе «Дарога замкаў» стаіць моя выстава, дзе прапаную да ўвагі 12 ровараў дарослых і 4-5 маленечкіх ровараў. Ну і всякія іншыя роваровыя смачкі. Такой польскі-беларускі выраз, это я маю на ўвазе дробязі, аксесуары, тое, што датычыцца да калекцыі, нумаркі, рэгістрацыйныя, там розныя аксесуары, шыльдзікі і ўсё астатняе. Гэта асноўная экспазіцыя. І яшчэ за гэтыя 5 гадоў мне давялося паўдзельнічаць у 5-6 выставах. Гэта, конечно, знакаміты фестываль наш беларускі фестываль двухколавай рэтра-тэхнікі «Кола часу». Браты Гапановіча яго арганізуюць. Вось у гэтым годзе я вельмі спадзяюся, ніякі каронавірус не зможа адмяніць той беларускай народнай апантанасці. І фестываль з 3-4 ліпеня гэтага года адбудзецца ля сцен знакамітага наша Мірскага замка на пляцоўцы, там, дзе звычайна рыцарскія турніры. Вось, это ў 2016 годзе я ўдзельнічаў у гэтым фестывале на грэбным канале каля Заслаўля пад Мінскам. Потым была выстава ў гандлёвым цэнтры «Скала» ў Мінску. Там я выстаўляўся трошку іншым бокам, там моя калекцыя была ключовая такіх хітрых інструментаў слесарных, сталярных. Вось, а потым ужо 19-й год, у мяне на 18-м годзе была аднадневная выстава ў Могілёве, і там такі веласіпедны квест, і ўсё астатняе, і добрая кампанія спансавала гэта, з Міра завесці ў Могілёў на адзін дзень, 300 кіламетраў туды, 300 обратно, не блізка, і тым не менш все это сваім гарбом, все это сваімі сродкамі, машынай, вось это рабілася. І за 2019 год таксама добрыя, хорошыя знаёмыя, людзі апантаныя, блізкія па духу, запрасілі спачатку ў Буцлаў, там была выстава з мая по канец чэрвеня, тады з ліпень і жнівень гэту выставу з Буцлава перавёз у Нарач.
былы Кабыльнік, сучасны курортны пасёлак Нарач, і ўжо на пачатку верасня і прымеркаваны да менавіта 80-годдзя ўз'яднання Беларусі 39-2019 год, выстава адбылася ў Гародні, непасрэдна на радзіме нашага першага беларускага Нёмана. А потым высвятляецца, што той самы ровар Нёман, аказваецца, не першы беларускі. Гэта маленечкая, але сенсацыя у Ты маеш на ўвазі Волковыск? Нет, не, а што? Нават не Волковыск. У 1927 годзе у савецкай Беларусі, непасрэдна тут, у Менску, наш завод, сучасны Амкадор, наш гігант, волат беларускай тэхнічнай вытворчасці, этот альянс, пачынаўся з маленечкай фабрыкі адраджэння. І выраблялі яны дзіцячыя крываткі для садочкаў, прадлёнак і школ. Выраблялі яны цацкі, колясачкі дзіцячыя для кукол і ровары. І ёсць толькі літаральна адна... Дзіцячыя. І літаральна ёсць адна, нават не ў архіве, а я спасылаюся толькі на адзіную кнігу, а з той кнігі, напісанай рукою ветэрана працы завода Амкадор, завода «Ударнік». Таму што сучасны «Ударнік», я прабачаю, ён з'яўляецца часткай завода Амкадор. Гэта вытворчасць дарожнай будаўнічай тэхнікі. Але ў 27-м годзе гэта ўсё пачыналася вось такой прымітыўнай артэльнай вытворчасці. Я магу дакладніць пра гэты Амкадор. Частка гэта больш старэйшая частка тэрыторыі знаходзіцца на вуліцы Хікала. Это завод «Ударнік», а Амкадор мы это там далей. Да, завод «Ударнік». Спачатку это артель нават, невялічкая фабрыка была на месцы нашага тэатра музычнай камедыі. Это сёння будучая станцыя метро і сама будучая плошча Баушевіча. І там на ўзгорку вось гэтыя чырвоныя охравага колеру дамы 20-х гадоў, менавіта там была вытворчасць. Потым яны ўжо ў 30-е годы пераносяцца на сучасную вуліцу Гекала, там, здаецца, будуюцца будынкі, і да гэтага часу штосьці яны яшчэ вытвараюць, робяць. На жаль, што сучасная эканамічная сітуацыя загінае ўсё это, загінае. Тым не менш, гісторыя ёсць гісторыя, і гэта маленечкая сенсацыя, которая амаль ні ў аднай кнізе не прапісаная. Трэба яшчэ глыбока ў архівы капацца. На вялікі жаль, Другая сусветная вайна спаліла вельмі многа дакументаў. Скажи, апрача цябе, нехта яшчэ займацца гэтай тэмай? Конечно, займаюцца, і добра, што займаюцца, і хачу сваёю апантанасцю заразіць і іншых, глядзець на гісторыю правільна, з больш шырокага ракурсу. І сваёй калекцыю я хачу дастукацца да людзей, каб яны дзетак сваіх выхоўвалі і унукаў сваіх выхоўвалі, паказвалі, што пры сучаснай модзе на, выбачайце за такое мадэрновае слова, ашан-байкі, это байкі кітайскай вытворчасці, куплёныя, а паслязаўтра яны ламаюцца. І вось гэтыя ровары, которым па 60, па 70 гадоў, а яны яшчэ ў роднай фарбе, з роднымі арнаментамі беларускімі намаляванымі. І яны яшчэ жывыя і ездзяць. Замяні 2 часткі з 2 на 3 і атрымаеш едучы ровар, на который грузіцца не толькі сам ездок, чалавек, але яшчэ і балон газавы 40 кілаграмаў весам. І 2 мяхі бульбы. Ад'едзь ад Мінску за 5 кіламетраў, бачыш, як бабуля ці дзядуля цягнуць. Гэта на ровары. Так што беларускі ровар, які б ён не быў прымітыўны, але ён едзе, і ён надзейны, як малаток. А ці не думаў ты, Андрэй, аб'яднацца з такімі, як ты, і зрабіць некую энцыклапедыю беларускага ровара? Ведаеце што, думаў, канешне, энцыклапедыя у нас ёсць такая маленечкая, але віртуальная энцыклапедыя на Фейсбуку. І я вяду гэтую старонку, Беларовар, так яна і завецца, у Фейсбуку можна знайсці, і троху ў Інстаграме, у астатніх соцсецівах, але я вельмі лянівы да гэтых электронных рэчаў. Мне трэба хтосьці больш малады, такі ж апантэн, который будзе папулярызаваць. Мая справа, як экскурсавода, паглядзіце на мае рукі, і пад нагцямі, скажем так, не вельмі экскурсаводскія рукі. Это тое, што адмылася, а тое, што не адмылася, мазут з масілкам, з іржою, з ржаўчынай. Пачакай, потым пакажаш свае рукі. Мне цікава, калі ты прыйшоў да думкі, што табе трэба займацца рэстаўрацыяй ровараў?
Караценька пачалося 5 гадоў таму. Вось тое, што я з дзяцінства збіраю ўсё, ну не ўсё, но многія розныя цікавыя рэчы, і маркі, і значкі, і сцізорыкі, і там і парцыгары, і манеты, і боны, і рознае перазбіраў за ўсё жыццё, хаця нічога не выбрасваю, ўсё это захоўваю у розных кутках. Ну а шыльдзікі ровараў з 6 гадоў. І потым гэта калекцыя прайшла праз усё жыццё і дацягнулася да студэнцкіх і постстудэнцкіх гадоў. Ну, каля сотні, нямнога. А где-то на сметнікові знаходзіў альбо адрываў недзе? Не, уже купляў. Уже ў сталым узросце я ўжо меў магчымасць это ўсё набываць, купляць. І не сучаснае, не абы што, а гістарычнае непасрэдна. Я знаёмы з многімі скарбашукальнікамі Беларусі. Добрые таксама апантаныя людзі, которые мне дастаўляюць цікавыя такія артефакты. І нумарочкі цікавыя, вось нумаркі, калекцыя которых больш 150, таксама пачыналася з адного копанага нумарка. Вы ведаеце, што Беларусь у нейкім сэнсе краіна дыназаўр. У нас мы апошняя ў Еўропе краіна, дзе да 2008 года выдавалі роваровыя нумары рэгістрацыйныя. І трэба было яшчэ прайсці там быццам бы курсы, былі курсы правілаў паводзінаў на дарозе, да, агульнае, так, карыстання, атрымаць корачку, пасведчанне і нумарок. До 2008 года, недзе ў Еўропе. У Польшы это адмянілі ў 56-м ці 7-м, у Германії дзесьці да сярэдзіны 60-х, ва ўсходняй Германії, пра заходнюю не ведаю. У Бельгіі, Галандыі дзесьці 88-89 год і ўсё. У мяне ёсць непасрэдна не проста нумаркі апошняя савецкая тыпу, а нават пасведчанне выдана ў Пінску, нейкім там, ну, іхным клубам Боамал Досааф 2008 годам. 12 гадоў таму. Мы апошняя ў Европе краіна на гэты конт. Ці думаў ты калі-небудзь аб стварэнні музея ровара? Музея такого сталага, саліднага? Канешне. Не просто там маленькі кавалачак. Канешне, хацелася б. І хацелася б пагаварыць больш шырока на гэту балючую тэму для Беларусі, што з тэхнічнымі музеямі ў нас увогуле праблема. Хтосьці скажа, праблемы няма. Паглядзіце на выдатны музей МТЗ, который 2-3 гады назад адкрыўся, на музей Белаза, на прыгожы, хорошы, багаты музей чыгуначнай тэхнікі ў Берасці і трошку меншы па сваёй колькасці экспанатаў музей у Баранавічах, музей авіяцыйнай тэхнікі ў Баравой, да, на паўночнай акраіне Мінску, ці нават тую лінію Сталіна бронетэхніка. Гэта выдатна, это ўсё здорава, але гэтага мала. Это толькі тая маленькая частка. А ў нашых астатніх заводаў, вы ведаеце, што Беларусь, асабліва пасля Вялікай Адчыннай вайны, гэта кузніца усесаюзная. Да, у нас не было і да гэтага часу няма, і, на жаль, ніколі не будзе ў зямлі тых багатых мінеральных рэсурсаў. Но ў савецкія часы Беларуская Савецкая Рэспубліка працавала як адна з шасцяронак вялікай машыны, механізма савецкай вытворчасці. Яно ўсё працавала, сюды дастаўлялі сыравіну, а адсюль на гара выдавалі ўжо гатовую прадукцыю. І нашы мазы, і трактары, і швейныя машынкі з Оршы, і лампачкі з Берасці, і 2-3 нават завода па краіне, Віцебск, Мінск і Гродна, і радыёпрыёмнікаў заводы, радыёэлектронныя заводы. То есть тэхнічны музей, которым бы Беларусь гордилась, ён бы мог стварыцца лёгка, каб толькі на гэта ўлады далі. Ну, вот в этом сенсе, я думаю, что... У нас столькі чаго паказаць. У нас такі велізарны савецкі і постсавецкі тэхнічны патэнцыял вытворчасці, і то, што было ў гісторыі, то, што сучасна мы яшчэ вытвараем. Але, на жаль, паказаць і сабраць это ў адным месцы пакуль нереально. Это реально. Каб толькі захацелі, каб толькі ва ў самых высокіх кругах улады былі апантаныя гісторыі людзі. Каб яны былі, было б усё па-іншаму. Там не все гісторыі. У Празе 6-павярховы гіганцкі музей на беразе ракі Влтава. Там можна патраціць дзень і абайсці толькі палову паверха. У Вене ці 7, ці 8 паверхаў, велізарнейшы музей. У невялікім Дрэздане, дзе, можа, мільёну чалавек няма, там музей 5 паверхаў, там можна проста, як это сказаць, па-русски, тронуцца
ад тых тэхнічных багаццяў, і тэхніка это ж не толькі колавая тэхніка. Гэта ўсё, гэта радыётэхніка, гэта ўсякія розныя штукі, гэта нават зубныя ці каленныя там нажныя пратэзы. Гэта таксама вельмі цікава, гэта багацейшая гісторыя тэхнічнай думкі чалавека. Ну, у нас у Мінску ёсць цікавы музей, про які мы забыліся. Які, калі ласка, нагадайце? Ну, МЧС пажарнай аховы. Да, выдатны, добры таксама музей. І нават, каб прыцягнуць увагу большай колькасці людзей, яны там рэстарацыю зрабілі. У гэтым жа будынку. Да, і ў такім жа самым выглядзе, то есть добрая праца дызайнераў, што ўсё гэта ў такіх чырвоных і белых колерах, звязаная з вогнішчам і барацьбой з вогнішчам, да, самая страшная. Так, я думаю, гэты музей мае рацыю быць. Патрошачку яны, канешне, ёсць. Яны ёсць, безумоўна, но яны такія узка спецыялізаваныя, отраслевые по-русски, да? Недавно, дзякуй Богу, открылся музей транспорту, менавіта транспорту колеснага на базе нашего Мінстранса на Партызанском 6. Кому цікава, у буднія дні з панядзелка по пятніцу у працоўныя часы, там, здаецца, з 8 ці з 7 нават раніцы і прыкладна до 5 вечара працуе музей, дзе на адкрытай пляцоўцы аўтобусы, трамваі, тралейбусы і на закрытай пляцоўцы, там у іх даволі багатая экспазіцыя. Это ёсць. Но то, што не хапала сваіх экспанатаў, яны ўжо прыцягвалі увагу і намаганне уласных асоб. У мае сябры там свае матацыклы, аўтамабілі выставілі. Гэта ўсё, дзякуй Богу, і гэта з'явілася, хоць зараз. У маленечкай Латвіі, дзе пражывае народу менш, чым у Мінску, вось я хацеў вярнуцца да раваровых, непасрэдна раваровых музеяў. Мой, не то што музей, мне няма музея. Хацелася б, конечно, калісьці аднойчы, але музейная справа, это справа вельмі вялікай цярплівасці, каб пераплыць глыбокае і вялікае бюракратычнае балота. Гэта цяжка зрабіць. А вот выстава як моя, просто бясплатная, дык она хоць некай бюракратыі не вымагае. Хай просто будзе адкрытая, калі хто хоча, калі ласка, прыязджайце, знаёмцеся, глядзіце тую выставу. Бо рабіць з музею мне просто не хопіць сродкаў і сумлення бароцца з машынай бюракратыі, которую трэба пераадолець, каб штосьці усталяваць, каб у Беларусі гэта афіцыйна зрабіць. Нават трохі грэбаю гэтую. Ну, шкада, мне вельмі шкада. Каб узяліся іншыя апантаныя людзі за гэта, то было б добра. Я б з вялікім задавальненнем пайшоў пад, скажем так, як са сваёй калекцыяй, пад больш уже такі созданы музей, як частка экспазіцыя накіравана непасрэдна на ровары. Вось пры нашым існуючым музеі, пры нашым існуючым яшчэ жывым заводзе Мотавела музей свой быў, музей свой ёсць, толькі ён закрыты. І моя апантанасць роварамі пачалася менавіта з того выпадку роўна 5 гадоў тазад. Это быў сакавік ці красавік, калі па справах сваіх турыстычных я бываў у Рызе, у Латвіі, і пашасціла мне ў інтэрнэце пазнаёміцца з Янісам Сергеенсам, ну, па-рускі Сергеев, Іван Сергеев, Яніс Серёгінс у Латвіі. Апантаны калекцыянеры, я пабываў на яго сядзібе, у музейчыку, і мы абмяняліся шыльдзікамі, і як я ўбачыў, што ў невялічкім такім павільёне, як вось гэтыя две студыі, сабрана каля сотні ровараў латышскай вытворчасці, якая багатая і, на жаль, забытая гісторыя, вось такая тэхнічная, што ў Латвіі, у той немаленькай незалежнай Латвіі з 20 па якісьці 40 год. У іх столькі ўсяго было і адбывалася. І ў галіне спорта, і ў галіне частнай вытворчасці, што было каля 20 вытворцаў. І мяне гэта так уразіла, і вярнуўшыся ў Мінск на свой мотавелазавод, я пайшоў з пытаннямі. Людзі, можна к вам у музей? Мяне пагналі з гэтага КПП, з гэтага. І мне стала так сорамна і так абідна. Шкада за краіну. Не адкрыт для людзей, а просто на тэрыторыі ёсць, але... Ён ёсць, но ён закрыты. Як тая лямпачка, висит груша, нельзя скушать. Вось так у нас з музеем наша Мотавела. Я кажу, это шчыра, адкрыта, вось у гэты самы мікрафон сёння, пры вас. І расказваю, як это было 5 гадоў. Пагналі. Ну, дыпламатычна сказаўшы, што тут мне не месца і нечага тут пытанні, всякія непрыемныя пытанні задаваць адказным там на вышыні асобам. Ну ладно, і тады я пакрыўдзіўся сам сабе і з фігай у кармане пайшоў за дзверы на вуліцу, на Партызанскі праспект. І потым праз які тыдзень-два
одна з калег, ну, уже один чалавек добры, Вікторыя, моя калега по турызме, показывае мне фоткі, яна гарцуе на старым бацькоўскім ровары. Прыгоженькі, зялёны ровар. Я кажу, ці прадаецца? Яна кажа, ой, я табе так падару. І бацькі свайго Валерыя ровар, Вікторыя Валерыўна, добрая дзяўчына, аддала мне просто ў падарунак. І з яго пачалася, вось калі хаціце пакажу, з яго пачалася рэстаўрацыя, з яго пачаўся мой першы. Но ён быў некамплектны ровар. 68-го года, наш мінскі. А потым, калі я пачаў збіраць на яго запчасткі, ну, запчасткі, ось такі вось прыгоженькі зялёненькі ровар, да, 68-го года. Калі я пачаў ёй збіраць на яго запчасткі, сабралі запчастак яшчэ на другі ровар. А тады на трэці, на пяты. І тут Остапа понесло, как кажуць в одном фильме, да? Ну, ты там попереди сказал, что ты не только ровары збирал, ты ранее збирал марки. Много чего, да. Што з гэтай калекцыі ранейшай у тебя засталося? А засталося ўсё, як я шчыра кажу вам, калі б запрасіць ўсю вашу студыю ка мне дадому, я б вылажаў перад вами, ўсё б засцяліў усю падлогу калекцыямі рознымі. І нічога не выкідваю, бо хачу спадзявацца, што калі дзеці мои падрастуць і дарастуць, то ім даць падзівіцца. І пастарацца кудысьці ўладкаваць гэтай калекцыі, ну, прадаць это самае апошняе. Калі ўжо няма за што ўставныя зубы купіць, тады будзем прадаваць. А пакуль што захоўваць. Можа, у які музей, ці ў ўласную выставу, ці ў якую арэнду аддаць, каб гэта працавала, каб это жыло. Каб это жыло. Смеются, уставные зубы опошли. Калі-нибудь что есть, так на может да, ці зубы на паліцу, як кажуць, ся нескладаная сітуацыя. Ну так вот, з чаго пачалася моя калекцыя яшчэ раз? Значыць, 5 гадоў таму. Ну і да чаго я дарос да гэтага часу, што вось некалькі выставаў перагонных, скажем, перадвижнікаў, да, як было ў пачатку 20-го стагоддзя з мастакамі рускімі. Гэта выстава. Галоўнае, чаго хачу дабіцца, просто каб людзі глядзелі і дывіліся. Ну, это украінскае такое, польскае слово дывіцца. Каб дзівіліся, каб паказвалі сабе самім. А то вось 16 гадоў я працую ў турызме. І калі хто з маіх, не калег нават, а просто, ну так, даведаюцца, што я экскурсавод, а кажуць, а што ты ім паказваеш? У нас жа паказваць нечага. А вот... Что ты показываешь? Я ўжо стаміўся, хоць язык мой доўгі, без касцей, я ўжо стаміўся ім расказваць, што колькі ў нас усяго, вы просто людзі, вы сніміце пелену з вачэй, вы паглядзіце, абярніцеся навокал, колькі ў нас усяго, наколькі багатая наша краіна ўсім. У нас самая лепшая, ідэальная краіна у свеце. І калі задавалі мне пытанне, калі мой турызм пачынаўся з таго, што я яшчэ экскурсаводам не быў, я вазіў, як суправаджаючы, як старшая група, я вазіў турыстаў за мяжу. Там у нашу суседнюю Літву, у Латвію, тады у Чэхію, Польшу, Германію. Вось. І я яшчэ быў студэнтам, тады 2004-2005 год. І мне мае аднагрупнікі казалі, Андрэй, ты што, вярнуўся адтуль з Чэхіі, там, дзе можна было... Чэхія на той момант і сёння. Чэхія краіна, дзе наша, ну, шчыра кажучы, апазіцыя базіруецца. І ты адтуда вярнуўся, ты не папрасіў там палітычна, ну, палітычнае, да, убежище, як жа это, сховішча. Ты што, дурны? А я ім кажу, што дурны там заставацца? Хто я там? Я там буду эмігрантам у першым, пятым, 20-м пакаленні. А тут я дома і на сваёй радзіме. І это самае галоўнае. І хто, калі не мы, калі мы ўсе паз'едзем, хто застануцца? Па-рускі, па-беларуску, старікі, дуракі. Не хацелася б, каб Беларусь стала той краінай старікоў і дуракоў. Хочацца жыць тут, ды і ўвогуле я потым задаю рытарычнае пытанне сабе і дзецям усім, з кім размаўляю. Куды ехаць з лепшай у свеце краіны? Куды? Покажите мне. Я не бачу. Твой патрыятызм адразу відаць, як толькі першы раз сустрэча з табой. А вот скажи, калі ласка, вот табе, ну, скажем, адвадзілася нейкая куча грошай. Ну. Я не ведаю, беларускіх даляраў, евро. З чаго б ты пачаў? З чаго ты пачаў? Будаваць што? Які музей будаваў? Шчыра кажучы, дзесьці пад Мінскам я б выкупіў ці пабудаваў бы ангар і зрабіў бы свой уласны музей. На одну хвілінку. Вось, гледзячы з зайздрасцю
На той невялічкі уласны музейчык у маленечкай Латвіі ці ў маленечкай Эстоніі ёсць свае раваровыя музеі. У нас ёсць, но закрыты, а мой адкрыты, но не музей. Статуса музею пакуль што не бачна. Ну, баюся бюракратыі, не хачу ў гэта лезці. Спонсараў няма, ды шчыра кажучы, я іх і не шукаў. Я ўсё это раблю на свае на ўласныя грошы. Но мару, што калісьці будзе большая апантанасць тых аматараў, которых я ведаю са мной, калі мы зберемся, ну, якімсьці чынам фінансава, пабудуем штосьці адно агульнае на ўсіх. І выставім туда ровары, выставім туда матацыклы, хто якую калекцыю сваіх радыёпрыёмнікаў. У нас ёсць багатыя калекцыянеры, вельмі багатыя. Ёсць такіх яшчэ 5, 6, 10 музеяў. Адзін з такіх уласных музейчыкаў у майго сябра ў Кобрыне. Выдатны, клёвы музейчык, але ён не мае статус музея. Ён так проста, ну, выстава, запрасіў он гасцей, запрасіў он сваіх турыстаў, бо это аграсядзіба. І гэта як быццам бы проста прыдатак да аграсядзібы, да той сауны, да тых банкетных залаў, которые вось на тэрыторыі ёсць яго. Ці нават выдатны класны музейны збор наносы на васелле, на навозеная нарачка. Канешне ж, вы ведаеце, бо это уласная ініцыятыва. Ці такі ж самы цікавы музей, першы з такіх музеяў, быццам бы аграмузеяў, гэта музей Дудуткі, которому было 25 год у былым годзе, да, 94-2019. Яго, можна сказаць, канкурэнт, панскі маёнтак Сула, дзе таксама уласны капітал, вельмі немалыя грошы, добра. Я пра такія грошы нават і не мару. А калі б з'явілася, калі б з неба звалілася мне там энная сума, мільён, мільярд, ведаеце, што шчыра скажу, я шчаслівы чалавек, у мяне ўсё ёсць. Ёсць дах над галавой, ёсць любімая праца, нават которая зараз у заняпадзе, ў крызісе, бо зараз ніякага турызму ў Беларусі няма, ну, з-за ізаляцыі, каронавіруса і ўсё астатняе. Вось, і пакуль к нам ніхто не едзе. Нічога, пацяплее пасля святаў, пасля Вялікадня і на майскія, я спадзяюся, ўсё адменіцца, ўсе турысты, которые планавалі ў Беларусі, прыедуць, і будзе ў нас справа, і будзе ў нас капеечка. І вярнуся да музейнай справы. Ось трымаю ў руках музей тэхнікі Вадзіма Задорожнага. За тыдзень да расійскага каранціна мне пашчасціла ў Маскву з сябрамі, з таварышамі з'ездзіць. І мы пабывалі на выставе ў Сакольніках, выстава рэтра-рэстаратараў, галерэя Ільі Сарокіна. Хто ж ведаў, што праз тыдзень ФСБ ўвядзе забарону і закрые межы. Нават Беларусі і Расіі, саюзнай дзяржавы, закрые межы. Хто ж ведаў, што так апынецца? Но мы мелі шчасце і неяк, мабыць, лёсам наканавана, што я 12 гадоў марыў трапіць на тую выставу і трапіў на яе. Кое-што туды завёз на абмен і продаж, і нават кое-што адтуль прывёз беларускія раваровыя нумаркі, прывёз адтуль ад калекцыянераў, прывёз сюды абратна. Каб яны былі тут. Выстава гэта ў Расіі. Гэта ў Падмаскоўі, да, гэта ў Падмаскоўі вялікі музей, агромнейшыя грошы, проста неверагодныя. Я не ведаю, там нейкія касмічныя сумы ўложаныя ў той хром, у тую рэстаўрацыю выдатнейшых помнікаў тэхнічнай гісторыі. Там Роллс-Ройса, которых толькі 3 экземпляра на всю планету да гэтага часу. Там 16-17 хорхаў, найдаражэйшыя машыны ў даваеннай Германіі ў Трэцім рэйху. Нават, ну, Майбах толькі быў даражэйшы, потым Хорх, а ўжо потым Мерседес і ўсе астатнія. Ось так ось. І якія там экземпляры, колькі там усяго, мотатэхнікі, транспартнай, ваеннай тэхнікі, бронетанкавыя экземпляры, выдатнейшыя ў сваім сэнсе. Вось такія легендарныя людзі, як Задорожны, як там іншыя. Там у Екатеринбургу я маю гонар быць знаёмым з адным з заснавальнікаў того музею, але ўсё не маю часу, каб даехаць датуль паглядзець. У Туле музеі, там, у розных іншых мясцінах в агромнай Расіі. Звярнуць увагу, напрыклад, у Германії. Я быў у музеі такарнага майстэрства. Ёсць такі музей таксама. Здавацца, у нас ёсць таксама і такарныя станкі, якія спісаныя, ўжо не працуюць. Мог бы быць і такі музей. Але чамусьці у нас гэта не так прынята шырока, як там у іх. А гэта датычыцца культуры гістарычнай, культуры ведаў, самаадукацыі і культуры тэхнічнай культуры. Нашы прымітыўныя, але такія ровары вельмі вынослівыя, яно на той ровары, што і раварыста вязе гэта ровар, і балон з газам.
40-50 кило, и 2 меха бульбы. Да, и 40 килограмм бульбы. А вот такие ровары, которые, например, шли на экспорт, вот это ровар «Дружба», да, сяброўства, это вельмі рэдкие. Мне удалось, и мне пошастило 3 рамы таких займець, знойденных на тэрыторыі Беларусі. Вось одну з іх я ўжо рэстаўраваў, год назад показывал на выставе, и в этом году до выставы планую подрыхтовать другую экспортную раму, модель В-116. Но за низкой техничной культуры, вот обслуговывание вот этих хитрых английских тормозов, и оно у нас не то, что немагчыма, оно все магчыма, там ключиком подкрути, но только трэба ведаць, трэба уяўляць, и трэба берагчы технику, а як на вёсцы. Вось тэхніка ровар гэта, это просто жалезны конь. 3, 5, 7, 10 гадоў ён з'язджаецца, што называецца, разбіваецца ўшчэнт, і потым яго просто выкідаюць на металлолом і купляючы новый. Дзякуй Богу, што зараз не трэба капіць, раней, у савецкі час, калхозная пенсія 12-15, хай сабе 20 рублёў. Это я маю на увазе, это ўжо 80-е годы, часы Слюнькова-Шушкевіча. А ровар каштаваў каля сотні савецкіх рублёў. Вось, напрыклад, так? Сучасны ровар каштуе каля 200 беларускіх рублёў, гэта нават меней, 220, 240, 250. Мінскі ровар. Гэта меней, чым пенсія. Бо пенсія звычайна 340, 350. Конечно, люди ведают, это все равно мало, жыццё даражае, гледзячы на кошты на палецах, ніякай пенсіі не хапае. І тым не менш народ жывы. Шановні сябры, я нагадаю, вы на канале «Культура», з вами программа «Дыялогі пра культуру», я ведущий Миколай Паграновский, сёння наш гость Андрей Камоска, краяведца, індывідуальны прадпрымальнік, фрилансер, гісторык, экскурсавод, калекцыянер і рэстаўратар. Таму ёсць, можа, хто хацеў бы яшчэ там хвілін 7-8 задаць пытанне, калі ласка, направляйте ваш смс 1029, 1029, і ваше пытанне мы пачуем, нам перададуць, калі ласка. Я яшчэ хочу вернуцца до наших все-таки. Якія рэстаўрацыйныя матэрыялы ты скарыстоўваеш? Іх шмат на сённяшні дзень. Якімі ты карыстаешься? Пытанне вельмі шырокае. Сказаць пра фарбы, ці сказаць пра якія грунтоўкі, ці сказаць пра масла, пра ўсё астатняе. Тое, што доступна, тое, што мне па кармане, па кішэні. Перш за ўсё, мой метад рэстаўрацыі гэта нават не метад, а канцэпцыя. Захаваць максімальна арыгінальную форму. Таму што ўсе запчасткі на савецкіх роварах у асноўным, яны ўзаемазамяняльныя. С 52-3 года Совет народных комиссаров на той момент, комиссариат, там министерство потом уже, яны постановили, что на всех роварах повинны быть однотипные, одного кшталту, все гайки и болтики и все остальное, каб яны были взаимозамешчальные. И по всем союзе, где бы ты не взял это ровар, яно, универсально, это добро. А вот саму раму... Ідея, чому не прийняти до відома, наприклад, зрадные устройства для разных типов телефонов. Да. Это же недавно, только може яких 7-8 годов, что у нас зараз только iPhone адрозніваецца от усіх астатніх зарадок. А раньше на Samsung свою, на Nokia свою, на Alcatel свою, их 20, 30, 50, и ходи тады по рынку, по полю цуду, шукай, калі ты згубіў, ці не хапае грошей на новую. Так, и на сьогоднішній день. А яка фарба? А фарбы розныя, скажем так, калі фарбаваць правильно, як на заводе, дык это ў 3-4 слоі. Трэба фарбаваць, а тады яшчэ лакамі. Нет, так не просто правильно, еще фарбаваць трэба на гарачую, каб на гарачую, да, а тады яшчэ. А як ты ставаеш камеру з гарачым там? Я гэтага не раблю, я аддаю гэта людзям, у которых ёсць это ўсё абсталяванне. Моя справа гэта знайсці ў лепшым стане, ачысціць, закансерваваць яго і сабраць яго правільна з адпаведнымі па сваёй форме і відах запчасткамі. І рулі, і фары, і шыльдзікі, і нават сідушкі рознай формы, і педалі рознай форме з катафотамі і без. І ўсё, да маленькіх дробязей. Здаецца, ровар, это ўсё такое прымітыўнае, але яго скамплектаваць, адзін ровар Нёман, этот гарадзенскі, я камплектаваў 3 гады. Другі ровар, ён мне дастаецца ў цалковым стане, асталось проста яго ачысціць і ўсё, але ён заняў месяц.
Бо я не просто вось рэстаўратара пантаны дзённай ночнай атраблю, не, у меня яшчэ ёсць асноўная справа, ёсць яшчэ бытавыя складанасці якіясьці і просто як бацька з дзецьмі займацца, і жонкай. І карацей кажа, толькі от па начах і застаецца час это ўсё збіраць, там, чысціць. І такім чынам нават камплектныя цалкам рамы для жонкі, каб для рэтра-велапараду ў канцы вось гэта месяца красавіка, калі будзе ён нашымі намаганнямі, то для жонкі гатовы ровар, а для дачкі яшчэ не гатовы, яшчэ трэба тыдзень пасядзець з дачком. Спадзяюся, хопіць часу на ўсё гэта. Я слухаю себя, Андрей, я про что подумал. Поскольку я сам с давних часов музейный супрацоўнік, шмат гадоў аддаў гэтай музейнай справе, мне вельмі цікавы твой падыход. Таму што ЮНЕСКО ў свой час зрабіла такую апытальнік, якая рэстаўрацыя самая лепшая. Рэстаўрацыя, якая патрабуе абсолютно до конца довесить там аж не хотела ўсё, альбо рэстаўрацыя, якая первозданный выгляд робіць і далей не заходзіць, каб захаваць вот первозданное, каб нават панюхаць можна. Да, каб нават той азадак скуры, скураной вот кабуры, каб ён пах тымі 60-ми, 50-ми гадамі. І каб гума была, каб яна, ось, як это сказаць, мякала і хрустела, як яно павінна быць у 50-е, 60-е гады. Ну, так вот, ЮНЕСКО приняла такую все ж таки за программу. И та, и другая реставрация мае право на жыццё, все зависит от заказчика. Калі хтось і жадае, каб гэта быў такі абсалютна экспазіцыйны выгляд, выдатна. А калі чалавек там на палове робіць, там закансерваваў, нешта там бачна, якія былі раней, там нават якія фарбы былі, там, можа, не адзін, а некалькі слоёў фарбаў было. Гэта оставіць, каб пазнаць уже гісторыю той рэчы, якую там паказваюць. Абсалютна правы. Вось, калі можна ў камеру пакажу, напрыклад, у аднаго маскоўскага калекцыянера вось такі вось ёсць ровар наш мінскі В-16, это першы мінскі ровар. З 47 і па 56 год яны такія збіраліся. Вось гэта непосредственно у оригинальном стане с черно-сине-белыми плямами. А вось мой, который таксама мне дастаўся ў стане ржавым, але ён перафарбаваны ў 0. Это значит, каб усё захацела, каб усё было. Вось ён. Ён, конечно, трошку адрозніваецца і нема тых, распылаў, таму што пульверізатары нават і фарбы тых часоў 40-х гадоў і сённяшнія, яны, конечно, вельмі розныя па якасці, па сваіх, як оно кладзецца тая фарма. І нават непасрэдна той чалавек. А скажи, калі ласка, гэты сумачкі для ключоў, набора ключоў, мало дзе захаваліся, але тым не менш ёсць. Новые ствараюць, альбо шукаюцца все-таки арыгінальныя? Шукаюцца арыгінальныя, максімальна арыгінальныя. І, конечно ж, хочацца, каб яно было ў гармоніі нават з колерам той скураной кабуры, сідушкі, сёдзелка. Каб карычнева было з карычневым, а не тое, што чорнае з ярка-рыжым. Хаця, у кожнаму сваё, но мне б хацелася, каб, калі ты ўжо збіраеш, то каб яно адпавядала адно з другім. Дарэчы, музейная справа такая Андрей, тяжкая. Я прошу прощения, перебиваю тебя. Вот тут есть пытание, калі ласка, откажи на пытание, и мы завершим нашу встречу на гэтым. Польскія ровары. Можна я зачитаю эту вслых? Конечно. Один наш радыёслухач задае пытанне. Александр. Да, Александр. Дякую за пытанне, Александр. Польскія ровары якаснее за савецкія, а савецкія за сучасныя. І чаму? Што датычыцца слова якаснай і адносіны да гэта якасці, можна сказаць па-рознаму. Я б сказаў так, якасць зборкі ў савецкіх ровараў 40-х, 50-х гадоў і 60-х гадоў высокая, нават вышэй за польскія 20-30-х. Но у мяне польскіх ровараў было, праз мае рукі прайшло літаральна там 6-7, я не скажу, што 20, ці 30, ці 50. То есть параўнаць ёсць з чым или няма з чым. Конечно, савецкія ровары больш такія прымітыўныя, самыя прасцейшыя тэхнічныя вырашэнні узлоў. І тым не менш яны надзейныя. Рамы, которые не агнутыя 40-х, 50-х, 60-х гадоў, яны даже это стану. А польскія, опять же, у Польши даваеннай было, по розным данным, от 110 до 140 розных вытворцаў.
Малата. І да, вы чуеце, за 20 незалежны год другой Рэчы Паспалітай, гэта значыць пасля Рыжскай мірнай дамовы з 21-го года, яны атрымалі нашы землі Берасцейшчыны, Дэгарадзельшчыны, ну і Віленшчыны, хай літовісы на нас не крыўдзяцца, да, не абражаюцца, але это былі колькі часу нашай землі. Я хочу сказаць, што там вось вытворні, две вытворні ў Гародні, это ровары Нёман и ровары Давлинг. И мне хочется знайсці, что... Андрей, да. Я закончу фразу и... Карацей кажучы, якасць паняцце адносная. Як казаў один хитрый, мудрый немецкі габрэй Эрберт Эйнштейн, все адносна в этом свете. Старое, пры ўсёй сваёй адносна нізкай якасці, адносна сучаснае, больш элегантнае, больш прыгожае. І таму я займаюся рэтра-роварамі. Шановні сябры, вы былі на канале культурная праграма «Дыялогі пра культуру». Я Міклай Паграновскі. Наш госць у студыі Андрей Камоска, краязнаўца, індывідуальны прадпрымальнік, фрилансер, гісторык, экскурсавод, калекцыянер і рэстаўратар. Дзякую, што Андрей знайшоў час, прыйшоў да нас. Вельмі цікава, але мы да гэта яшчэ вернемся. Усе будзе шмат выстав і шмат чаго іншае. І нешта новую калекцыю з'явіцца. Таму дзякуй пакуль што. І да наступных сустрэч. Дзякуй усім, хто нас слухаў. І дзякуй Евгеній Бельскі, што на гэты час была з намі. Да пабачэння. Дзякуй, вялікі калектыву, рада.